может желать иметь меня в своей неограниченной... Так, тут зараз подъехали водометы. Подъехали водометы, покажите, ласка, водометы. Люди кричать «позор». Подъехали автозаки з червоно-зелеными сцягамі, вельмі шмат. Я спадзяюся, што зараз вось мы ўсе гэта убачым. І будзе не дзіўна, што людзей і настаўнікаў, якія сёння прыйшлі падтрымаць проста настаўнікаў, зараз пачнуць пакаваць. Вось мы зараз побач з гэтым зусім. Гэта стрым Еўра радыё, сябры, подписывайтеся на наши сацыяльныя сеткі. Зараз сюды да Мінадукацыі, дзе сёння людзі выйшлі падтрымаць настаўнікаў, прыехала вельмі шмат ваеннай тэхнікі. Я нагадаю, што Александр Лукашенко загадаў з панядзелка тут ужо наводзіць у краіне парадак, маўляў, ніякіх акцый ужо быць не павінна, але, як мы бачым, беларусы ніяк не могуць супакоіцца і пастаянна выходзяць на пратэсты, каб выказаць свой пункт гледжання наконт таго, што адбываецца ў краіне.